Сёння я прапаноўваю вам зладзіць вандроўку па алеям батанічнага сада. Менавіта зімой можна заўважыць каркас і структуру алей. Чорныя ствалы дрэваў паказваюць тое, што летам хаваецца за аб'ёмам разнакаляровых лісцяў. Як толькі я пачала актыўна наведваць батанічны сад, у мяне нарадзілася ідэя паказаць, як выглядаюць алеі на працягу года. Розныя сезоны алей і розныя настроі для наведвальнікаў парка. Звярніце ўвагу, як творча да сваёй працы аднёсся дворнік. Ён прачысціў сцежку, лаўку і даў магчымасць гасцям парка паназіраць за сапраўды казачнай зімой. Мы пачынаем шпацыр ад службовага ўваходу батанічнага сада. Тут размешчана алея рабіны звычайнай, якая па задуме супрацоўнікаў парка мела б моцны акцэнт у весну, калі квітнеюць дрэвы, і восенню, калі гараць яркім агнём гронкі рабін. Але рабіна згубілася ў агульнай колькасці ліп, елак і клёнаў. І летам алея выглядае як суцэльная зялёная ліставая маса, якая нічым не прыцягвае ўвагу. З-за таго, што пасадка зроблена хаатычна, не назіраецца і аднолькавага алейнага рытма, калі дрэвы высаджваюцца праз строга вымераную адлегласць. У мяне засталося адчуванне хаатычнага планавання алеі. Зараз мы крочым з вамі па алеі арэха маньчжурскага. Ён злучае цэнтральны ўваход батанічнага сада з партэрам, ад якога адыходзяць у розныя бакі іншыя алеі парка. Ствалы і галіны маньчжурскага арэха фактурныя, і таму контурную прыгажосць ад перапляцення можна заўважыць толькі снежнай зімой. У іншыя сезоны смена колераў лісцяў бярэ на сябе эмоцыі мінакоў. Пагадзіцеся, што вельмі прыгожа выглядаюць гэтыя вялікія дрэвы і ў зялёным, і ў жоўтым сваім адзенні. Доўгі час мы актыўна вандравалі па Беларусі з дзецьмі, і ў артыкулах пра старыя беларускія маёнткі распавядалася, што да палацаў і сядзібаў шляхты заўсёды вялі шырокія алеі. Алеі ліпавыя, дубовыя, кляновыя. Некаторыя і зараз яшчэ можна знайсці ў Беларусі, але большасць ужо згублена і знішчана. Чытаючы расповеды пра планіроўку сядзібы, ты проста уяўляеш, як магла выглядаць алея, калі па ёй ехаў дахат уладар маёнтка. Таму, трапіўшы ў батанічны сад, я зразумела, што тут я магу наглядна пабачыць і адчуць алеі парка. Знаходзячыся ў партэры парка, мы бачым, як выглядаюць кроны алей здалёк. Можна параўнаць, якое ўражанне пакідаюць пасля сябе зімовыя і восеньскія масівы алей. Восеньскі партэр паказвае нам колеры, а зімовы – структуру. Алея дуба чарэшчатага. Дубы на гэтай алеі пакуль яшчэ адносна маладыя, бо сваю моц дрэва набярэ, калі яму будзе дзесьці каля 100 год. Вялікія ствалы дуба, неверагодна шырокая раскідзістая крона, перапляценне галін. Відаць, гэта ўсё пабачаць нашы дзеці. Толькі яны адчуюць, як гэта няспешна крочыць ці адпачываць у цяні 100гадовых дубоў. Менавіта дубовая алея вяла да сядзібы майго прадзеда, да яго хутара. І блукаючы тут, па гэтым сцежкам, мне асабліва грэе душу тое, што я ў думках магу перанесціся ў той перыяд і ўявіць сабе, што па амаль такой жа алеі, па якой шпацырую зараз я, мая прабабуля ці мой прапрадзед ехалі калісьці да хаты. Калі гуляеце па алеям, то звяртайце ўвагу на яе крону, бо крона стварае карункавасць і наддае пяшчотнасць алеям. Менавіта крона дасць адчуць, падабаецца вам алея ці не. Хвойная калекцыя.
У батанічным садзе існуе дзве зоны хвойных калекцый. Першая заўсёды на вачавітку наведвальнікаў, размешчана паміж дубовай і яблыневай алеямі. Другая больш патаемная, але не менш цікавая і знаходзіцца бліжэй да вуліцы Сурганава. Ад партэра да яе вядзе бярозавая алея. Хто пастаянна наведвае парк, то можа ўзгадаць, як яшчэ гадоў 20 таму дрэвы вось гэтай часткі былі яшчэ маладымі і не такімі вялікімі. Сцежка, якая вядзе нас у самы цэнтр кампазіцыі, выводзіць у сад, які агароджаны ад вятроў і маразоў жывой хвойнай сцяной. І ў гэтым садзе вясной квітнеюць магноліі. Яны досыць маладыя, толькі набіраюць рост, але ўвесну, калі стане цяплей, наведайце сад і паглядзіце, як пяшчотна квітнее там магнолевыя дрэвы. Звярніце ўвагу, як казачна выглядаюць хвойныя дрэвы снежнай зімой. Па гэтым сцежкам хочацца хадзіць і хадзіць. Калі ў вас не было яшчэ магчымасці трапіць у снежны лес і пахадзіць паміж дрэвамі, такімі казачнымі і чароўнымі, яркімі і заснежанымі, абавязкова заходзьце ў батанічны сад, таму што тут адчуваецца магія. Але трэба, вядома, і сонейка падгадаць, таму што з сонцам кожная сняжынка зіхаціць і стварае непаўторнае адчуванне. Наглядзеўшыся на гэту прыгажосць у батанічным садзе, апошнія гады мы на лецішчы высаджваем хвойныя дрэвы. Вядома, мэты няма зрабіць з лецішча лес. А вось дадаць пастаяннай зелені і зімовай казкі хацелася б. І хаця снежных казачных зім апошнім часам бывае ў нас мала, хвойная кампазіцыя вось менавіта такой зімой уражвае і захапляе. Зараз мы з вамі знаходзімся на алеі яблыні крэба. Па задуме гэта павінна быць самая яркая, самая прыгожая веснавая алея. Таму што яблыня крэба – гэта дэкаратыўна квітнеючая яблыня. Алея павінна проста патынаць у ружовых пялёстках. Яна была закладзена досыць даўно, яшчэ да тых часоў, калі дэкаратыўная яблыня на садовых участках стала звычайнай з'явай. За гэты час дрэвы ў батанічным садзе паспелі састарэць і былі няшчадна амаложаны. Падрэзаныя дрэвы не прыносяць прыгажосці алеі. Нам у вочы кідаюцца толькі масіўна абрубленыя чорныя ствалы. Як можна пабачыць на відэо, супрацоўнікі парка высадзілі на старой алеі новыя маладыя дрэўцы. Але каб набраць свой моц, ім патрэбен час. Таму пакуль алеем мала хто карыстаецца і ў асноўным, каб падысці бліжэй да хвойнай кампазіцыі. Але маладыя дрэвы яблыні даюць надзею, што калісьці мы ўсё ж такі з вамі зноўку пабачым тут акіян ружовых пялёстак. Давайце разгледзім бліжэй кроны алей. Насупраць нас зараз алея клёна серабрыстага. Злева бярозавая алея. Цёмная, зялёная і ніжэйшая за ўсе алеі гэта алея туі заходняй. Наступная ліпавая алея. І самая левая, вялікая, цёмна-зялёная гэта яловая алея. Алея Чаромхі-Маака. На жаль, і гэта алея не адносіцца да алей, якія я хацела б наведваць пастаянна. Тут стаяць лаўкі, тут вельмі сонечна і ціха, але той прыгажосці, якую закладалі на стваральнікі алеі, мы зараз тут не бачым. Справа ў тым, што Чаромха-Маака адрозніваецца ад іншых чаромх вельмі гладкай глянцавай карой. У маладым узросце яна вельмі шалушыцца, а калі прыбраць адслаенне, то дрэвы будуць нас зачароўваць зімой яркай карой цёмна-бурштыннага колеру. Як бачыце на відэо, толькі пару дрэваў можна знайсці на алеі з такой карой.
Што здарылася з алеяй, невядома, бо чаромха лічыцца вельмі зімастойкім дрэвам. Можа пераносіць маразы да мінус 45 градусаў. Магчыма, з часам супрацоўнікі здолеюць аднавіць пасадкі і прывесці алею ў задуманы першапачаткова стан. Алея ясеня пенсільванскага. Тут ужо мы бачым сапраўдную алейную пасадку, калі дрэвы высаджаны на аднолькавай адлегласці друг ад друга. Алея ясеня мае досыць сталы выгляд, бо яна, як амаль і ўсе алеі батанічнага сада, праектавалася і высаджвалася пасля Другой сусветнай вайны. Нягледзячы на тое, што алея была кардынальна абрэзана, яна і зараз сваім выглядам прыцягвае да сябе ўвагу. Абрэзка дала яе стройнасць і стварыла высокі арачны праход, а гэта дадало зімняй алеі ўзнёсласці. На здзіўленне, ясень пенсільванскі лічыцца інвазіўным дрэвам, бо яго насенне, якое разносіцца ветрам і птушкамі, вельмі лёгка прарастае і такім чынам засявае наваколле. Але пагадзіцеся, да чаго ж чароўна і прыгожа выглядае ясеневая алея ва ўсе сезоны. Ад зялёнага колеру вясенняй ліствы да жоўта-яркага лісця восенню. Паглядзіце, як выглядае алея зімой. Гэта перапляценне чорнага і белага. Алея елкі звычайнай. Для большасці людзей, якія бачаць назву алеі на шыльдзе, гэта азначае, што тут пасаджана елка, якая проста прынесена з леса. Асноўны арэал прарастання елкі звычайнай – гэта Еўропа. Але слова «звычайная» ў назве азначае тут від елкі, а не месца, дзе яна расла раней. Біёлагі налічваюць каля 37 відаў елі, і акрамя звычайнай елкі ёсць яшчэ елкі канадскія, сербскія, калючыя, энгельмана, белыя, карэйскія, елкі майера і брэвера. І гэта я пералічыла яшчэ не поўны спіс відаў елак. А ўжо ў кожнага віда ёсць гатункі, якія і даюць елкам такія тонкія рознасці. Калі я крочу паміж гэтымі яловымі дрэвамі, мне ствалы нагадваюць калоны. Калоны старага, закінутага гатычнага касцёла. Хвойная алея, як ні глядзець, ва ўсе сезоны выглядае аднолькава. Таму тут на ўспрыняцце алеі ўплывае наваколле. Менавіта наваколле дае афарбоўку ў розныя сезоны і стварае настрой. Унутры алеі ствалы вельмі аголены, ніжнія ярусы галінак засыхаюць і застаюцца толькі тыя, якія хоць неяк атрымліваюць сонечнае святло. Алея ліпы дробналістай. На гэтай алеі таксама вытрыманы рытм пры пасадцы дрэваў. І сама алея настолькі даўгая, што з'яўляецца адчуванне, нібыта дарога губляецца недзе ўдалечыні. Я б назвала ліпавую алею вельмі рамантычнай часткай сада. Рамантыцы спрыяюць карункавыя цені, якія з'яўляюцца на алею ў летнюю спёку, а таксама рамантыку надае ліст дрэва, бо акрамя назвы ліпа драбналістая, гэта дрэва мае і іншую назву. Ліпа сэрцэлістая, бо яе лісце нагадвае сэрца чалавека. У адрозненні ад алеі ясені і елкі, якія выведуць вас да возера, ліпавая алея не прывядзе да дакладнай лакацыі. Але яна вельмі спакойная і утульная для роздумаў летам і восенню і павольнага шпацыра зімой. Вы толькі уявіце, які тут стаіць водар вясной, калі квітнеюць дрэвы. Пагадзіцеся, вельмі прыгожая і стройная пасадка. Аднойчы, вандруючы па Беларусі, мы сустрэлі прыгожую і неверагодна вялікую ліпу. Вядома, мы захацелі пабачыць і таўшчыню ствала. Якое ж было наша здзіўленне, калі мы пабачылі, што гэта расце не адно дрэва. Гэта было 10 ці 12 ліп, высаджаных па колу.
Алея Туі заходняй. Для мяне гэта самая гаротная і неапраўдана закінутая алея. На гэтай алеі адсутнічаюць не толькі лаўкі, але адсутнічае нават тратуарная плітка. Хаця адсутнасць лавак не перашкаджае карыстацца алеяй наведвальнікам. Неаднойчы я заўважала, як вельмі павольна па ёй крочаць людзі. Відаць, у іх, як і ва мне, з'яўляецца адчуванне, што ты ідзеш праз цёмны лясны гушчар, калі блукаеш па сцежкам гэтай алеі. Шмат у каго з нас на садовых участках высаджаны туі. І наўрад ці мы думалі, калі садзілі, што яны могуць вырасці вось такіх памераў і мець такую шырыню. І хаця туі на гэтай алеі высаджаны на вялікай адлегласці, вы зараз можаце рэальна ўявіць сабе, як будуць выглядаць вашыя маленькія смарагды, брабанты і калумны праз 50 год. Алея бярозы павіслай. Я б назвала гэту алею самым бюджэтным варыянтам пасадкі. Стварыць такую прыгажосць пад сілу любому чалавеку. Дастаткова знайсці шмат маладых сеянцаў бяроз і высадзіць іх абапал дарогі, якая вядзе да вашай вёсцы ці хутара. Так, бяроза лічыцца сорным дрэвам, бо з яго пастаянна падае насенне. Яе галінкі вельмі крохкія і пры крыху мацнейшым ветры ламаюцца. Але як жа пяшчотна і прыгожа шапаціць ва ўсе сезоны гэта дрэва. І як прыгожа і выкшталцона выглядаюць яе галінкі, калі на іх кладзецца іней. Кожная маленькая галінка будзе зіхацець і радаваць вас сваёй прыгажосцю. Звярніце ўвагу на крону. І хаця бяроза не можа пахваліцца працягласцю жыцця як дуб, ліпа, клён ці туя, у яе таксама досыць доўгае жыццё. Яна можа пражыць да 100 гадоў. Магчыма, вы скажаце, што гэта мала, але бярозы жывуць столькі ж, колькі жывуць таполі, рабіны, яблыні і чаромхі. Алея клёна серабрыстага. Сваёй шырынёй алея клёна не суступае алеі арэха манжурскага, бо з'яўляецца прахадной алеяй для наведвальнікаў парка. На алеі размешчаны аранжарэя, адміністрацыйныя будынкі, да яе прымыкаюць зоны з вялікай бэзавай калекцыяй батанічнага сада, а таксама другая частка калекцыі рададендранаў. Так як клёны пасаджаны тут на вельмі вялікай адлегласці паміж сабой, гэта паўплывала і на іх развіццё. Звярніце ўвагу, наколькі размашыстая і празрыстая крона у пасаджаных тут клёнаў. Але ёсць і мінус такой шырокай пасадкі. Губляецца камернасць алеі і, можна сказаць, інтымнасць для наведвальнікаў. На ёй вы будзеце сябе адчуваць, нібыта сядзіце на лаўцы ўздоўж Мінскага праспекта. Але пагадзіцеся, як па-мастацку выглядаюць чорныя ствалы клёна на фоне сіняга бязмежнага неба. Ужо сканчаючы свой зімовы шпацыр, я заўважыла алею, якая хоць і нанесена на мапу парка, але не мае пазначанай назвы. Зімой яна мяне ўразіла сваёй стройнасцю, аднатоннасцю і даўжынёй пасадкі. Як бачыце, структура алеі яна менавіта зімой адчувальная і заўважна бачная. Летам ці восенню каркас алей губляецца, бо дрэвы яшчэ маюць лісце і не бачна вось такая фактурнасць. Алея таполі чорнай.
На жаль, ад алеі таполі засталіся толькі вось гэтыя дрэвы, якія растуць у адзін шэраг і хутчэй нагадваюць нам, што калісьці ў шмат якіх гарадах ці на дарогах, якія вялі да беларускіх мястэчкаў і вёсак, можна было пабачыць вось такія неверагодна прыгожыя калоны. Перад вамі прыгожы статны алерген. Менавіта з-за пакутаў алергікаў падчас лёту тапалінага пуха гэтыя дрэвы зараз прыбіраюцца з гарадскіх пасадак. Але пагадзіцеся, вельмі прыгожа выглядала алея з такімі дрэвамі-калонамі. Спадзяюся, што мой павольны шпацыр па алеям парка натхніў вас, і вы таксама пачнеце звяртаць увагу на прыгажосць алейных пасадак батанічнага сада і абавязкова знойдзеце сярод іх сваю любімую алею.